Это цирк за дротом на радио Свобода. Жил-был хлопчик на свете дзесьці, дзякаваліся ў школе з яго дзеці. Жыў на прыродзе, харчаваўся раслінамі, зямлянымі карэньчыкамі ды павуцінамі. Хадзіў ён гуляць у хакей на рэчку, стаяў на браме, бо гуляў недарэчна. І пасля кожнага булітнага рандеву шайба трапляла яму ў галаву. Хлопчык рос надта закамплексаваным, хадзіў у таўчок вясковы, а не спады сауны. Мару мець свой самалёт, гэта раз, а два, каб там стаяў залаты унітаз. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Вось, хлопчык вырас, стаў кіраваць калгасам. Мары пачалі здзяйсняцца адразу. Потым пры дапамозе суседняга калгасу з усходу гэты хлопец стаў кіраваць цэлым народам. Які ў дзяцінстве любіў пагуляць у салдацікаў, які ў дзяцінстве працягваў збіраць фанцікі. У хованкі таксама любіў пагуляць. Некалькіх далёка схаваў, што дагэтуль шукаюць. Хлопец меў сябручка ў далёкай Азіі. Калі той памёр, наш скарыстаўся аказіяй. Выкупіў самалёт, паставіў залаты унітаз. Усё навокал гэта суцэльны калгас. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Это цирк за дротом на радио Свобода. Жил-был хлопчик на свете дзесьці, дзякаваліся ў школе з яго дзеці. Жыў на прыродзе, харчаваўся раслінамі, зямлянымі карэньчыкамі ды павуцінамі. Хадзіў ён гуляць у хакей на рэчку, збіраць фанцікі. У хованкі таксама любіў пагуляць. Некалькіх далёка схаваў, што дагэтуль шукаюць. Хлопец меў сябручка ў далёкай Азіі. Калі той памёр, наш скарыстаўся аказіяй. Выкупіў самалёт, паставіў залаты унітаз. Усё навокал гэта суцэльны калгас. Стаяў на браме, бо гуляў недарэчна. І пасля кожнага булітнага рандеву шайба трапляла яму ў галаву. Хлопчык рос надта закамплексаваным, хадзіў у таўчок вясковы, а не спады сауны. Мару мець свой самалёт, гэта раз, а два, каб там стаяў залаты унітаз. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Вось, хлопчык вырас, стаў кіраваць калгасам. Мары пачалі здзяйсняцца адразу. Потым пры дапамозе суседняга калгасу з усходу гэты хлопец стаў кіраваць цэлым народам. Які ў дзяцінстве любіў пагуляць у салдацікаў, які ў дзяцінстве працягваў